Доброго ранку! Салют усім! Рада вітати вас у нашому доброранку. З вами ми, Кася, Лесик і Варвара. Повіталися, а тепер я побіг. Дівчинки, справитеся без мене? Варочка, лови його! Ловила! Отпустите, мне неколи. Покуль не скажеш, куди направляєшся, не відпустим. Для того, каб пусти некуди з добраранка, повинні бути вельми важкі причини. Лещик, говори хутко і сумленно. Що за причини у тебе? Ви правильно зрозуміли, причина есть. Розкажеш? Ну, Лещик, хіба у тебе є від нас секрети? мне треба зустрітися з крокодилом. З ким? З крокодилом. З гэтим зубатим страшидлом? Так, мне необходимо з ним пораїться. Скажи яшчэ, што крокодил твой сябар. Пакуль што не скажу, але ўзяць некалькі урокаў у яго я планую. Что, уроков? Что гэта ты вывучать собрался? І чаму ти так спяшаешься? У мяне сёння выпаў малочны зуб. Ой, віншуем. Только не говори, что ты его подаришь крокодилу. Зуб я паклаў пад падушку, каб яго забрала зубная фея. Так робяць усе дзеці. Правильно, отрываешь от феи невеликий подарунок. Лесик, ты лепш адкажы, навошта табе да крокодила? Хачу з ім параіцца, як зрабіць, каб зубы былі здаровыя. А чему ты до доктора не идешь, а до крокодила? Думаю, крокодил ведае сакрэт. І праўда, хто падлічваў зубы крокодила? Іх у яго 80. І калі адзін выпадае, на яго месцы адразу з'яўляецца новы. І так усё жыццё. Это ж колькі подарунков можно отрывать от зубной феи. Лесик, пачакай і не спяшайся да крокодила. Дорога не близкая, мы не дозволим тебе так надолго доброранок покинуть. Мы з Касей самі пабудем крокодильчиками. Ой, А у вас трымаецца? Яшчэ як? Мы дадим тебе много-много отказов на любые твои пытания про зубки. Праўда? верно, Лещик. Давайте спочатку поглядим мультфильм, а потім наладим зубную викторину. Чи зубатую. Ух ты, давайте. Усе готовы до нашей викторины. Так, я хочу ведаць усё пра зубы. Дакладней, я хочу даведацца, як захаваць здаровую усмешку. У викторине удзельнічаюць усе. Поважанные глядачи, вы не соромьтеся, коли ласка, дзяліцеся своими корыстными порадами. І першае пытанне нашай викторины: што трэба рабіць, каб захаваць здаровыя зубкі? А няхай Лещик першым дае адказ. Чысціць іх і есці карысную ежу. Малайчына, оказывается, ты ўсё ведаеш. Толькі чысціць зубки трэба правильно. А ці ўсе ведаюць як? Вось так. Вось так. Ці вось так. Які варыянт выбірае Лещик і які выберуць наші глядачі? Варыянт 3 мне здаецца правільным. І ты не памыляешся. Зубной шчоткай трэба рабіць вось так. Каб не пашкодзіць свае зубки. А цяпер адкажыце мне, калі ласка, трэба церці зубы, каб яны аж до рыпелі? Ці лепш прыціскаць шчотку, каб яна хрусцела? Ха, хітранькія якія. Вы быццам сапраўдныя крокодильчики. Спрабуйце мяне напужаць. А ты будь адважным і давай свой адказ. Я прапаную свой варыянт. Шчоткай трэба чысціць зубкі вельмі асцярожна, каб не пашкодзіць іх. Малайчына. А цяпер пытанне для сапраўдных разумнікаў. Лещик, справішся? Ох, паспрабую. Чым карысталіся раней, калі яшчэ не ведалі зубной пасты? Сябры, падказвайце, калі ласка. Як заўсёды, Лещик без падказки не можа быцціся. О, а наши гледачы цудоўна ведаюць, што зубную пасту раней замяняў бярозавы вугаль. Складана паверыць, праўда? А ці ўсе ведаюць, што зубную шчотку придумалі не так даўно па гістарычных мерках? Спачатку гэта была проста палачка ці шчацінне кабанчыка. Але мы не ўзгадалі самае галоўнае. Адкажыце, калі ласка, колькі разоў на дзень трэба карыстацца зубной шчоткай і пастай? Давайте адкажам разам. І гэта 2 разы. Абавязкова раніцай і ўвечары. Зараз можна збегаць і пачысціць свае зубкі. А хто гэта ўжо зрабіў, можа паглядзець з намі мультфільм.
Наша віктарына працягваецца. Хто першым знойдзе на гэтай талерцы самыя карысныя прадукты для зубочкаў? И вы, сябры, называйте, вы ж так само удельничаете. Давайте на лік 3. 1, 2, 3. Яблоко. Капуста. Морква. Мне здаецца, што адказ на гэтае пытанне ведаюць усе. А вось ці ўсе ядуць гэтыя карысныя прадукты? Откажите, коли ласка, кто з вас любит яблоки? Ой, і ми так само. А кто кожный день з'ядає по моркві? Тут прагучала менш станоўчых адказаў. Сумно, тому що морква допомагає нашим зубкам заставатися здоровими і моцними. А теперь откажите, кто з вас любит хрустеть капустой? Ах, это значно кориснее, чим хрумстеть чипсами. Корисно и для зубов, и для стройной спортивной фигуры. А ми упевнені, що наші глядачі вельми спортивні. Леся, а ты не хочешь своему сябру-крокодильчику отправить вось такую талерочку с присмаками? О, в рацион такого не знойде. А що, обов'язково відправлю. А яшчэ абавязкова попрасі яго кожны дзень выпіваць па шклянцы малака. И всем нашим глядачам раим робить то же самое. Адчуеце, што вы становіцеся здаровымі і моцнымі. І доволі дорослими. А чему б нам зараз не выпить по шклянце молочка? И разом с тем поглядеть яшчэ один ранішний мультфильм. Сябры, откажите, коли ласка, у кого з вас есть молодшие братики и сестрички? О, оказывается, у многих наших глядачоў. Они которые разом глядят нашу программу. Тады я даю задание. Слухайте уважливо. Старейшие братики и сестрички, коли ласка, проверьте, чи правильно ваши молодшие чистять свои зубки. А коли яны зусім не умеют гэтага рабіць, навучыце іх, калі ласка. І разом пачастуйцеся карыснымі прадуктамі. Калі у вас будуць здаровыя зубкі, вы часцей станеце дарыць свае шчырыя здаровыя усмешкі. Добрага усім дня і цудоўнага настрою. І не прапусціце нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!